Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць сёння ўсё вышэй пералічанае, і не толькі. Мы будзем з маім госцем, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Добрый день, спадар Валеры. Вітаю. Я адразу перш чым мы не пачалі з вами, а то як звычайна загаворымся, забудуся за тым шэрагам словаў і думак, якія вы будете выказваць, і нагадаць нашим усім слухачам і гледачам: подписывайтеся на телеграм-канал спадара Валерыя Карбалевіча, сачыце за яго выступамі не толькі на YouTube-канале Еўрарадыё, дзеля гэтага, каб не пропускаць, подписывайтеся на яго, ну і безумоўна на іншых пляцоўках, да прыкладу тым же самым Радыё Свабода. От, дарэчы, спадар Валеры учора на Радыё Свабода выклаў сваё бачанне той сітуацыі, што здарылася ў Мінску ноччу 29 ліпеня. Я маю на увазе дрон, які быў ці то збіты, ці то пасажаны РЭП, сістэмай РЭП у двары дома па вуліцы Матусевіча 72, і чым гэта, што гэта азначае. Ну, мы уже не один раз гаварылі і раней, калі ось гэтыя залёты дронаў на тэрыторыю Беларусі, паветраную тэрыторыю пачаліся. Ізраільска-украінскі военны аналітык Ігаль Левін тады сказаў проста: чым больш масавыя атакі дронамі будуць з боку Расіі на Украіну, тым больш дронаў трапляе пад сістэму РЭП, і тым больш верагодна, што нейкі з іх саб'ецца і заляціць на тэрыторыю Беларусі. Гэта будзе здарацца ўсё часцей і часцей. Гэтыя словы атрымалі пацверджанне. Ну, а зараз мы і маем пацверджанне, што калі яны будуць залетаць часцей і часцей, ну, логіка, то некалі мусіла здарыцца нешта трагічнае. Але як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Ну, так лагічнае выцячэнне хады вайны расійска-украінскай, ці ўсё ж таки нешта іншае назіраецца ва ўсёй гэтай, в этом залёце дрона ажно да Мінска? Ну так, сапраўды, вайна в Украіне абвастраецца, ідзе эскалацыя, і, што важна, сапраўды, вот вы спаслаліся на ізраільскага эксперта, Россия павялічыла вытворчасць дронаў у 5 разоў за год і стала запускаць іх у значна большай колькасці. І так, па тэорыі верагоднасці, значыць, большая колькасць будзе прылетаць у Беларусь, і што мы і, уласна кажучы, назіраем з пачаткам лета. І гэты тренд будзе развівацца, таму варта чакаць розных непрыемных здарэнняў і далей. І тут трэба зафіксаваць, што беларуская супрацьпаветраная сістэма абароны, яна не гатовая паўнавартасна змагацца з гэтай новай зброяй. Ну, тут можна сказаць, а супрацьпаветраная абарона якой краіны гатовая? Таму што дроны новая зброя, і, як звычайна, усе генералы рыхтуюцца да мінулай вайны. Вось, і таму на хаду трэба прыстасоўвацца да гэтага. Вось, ну, мы бачым, што беларускія вайскоўцы, скажем, дрэнна гатовыя да гэтага. Мы бачым, як дроны далятаюць да Мінска, а некаторыя дроны перасякаюць тэрыторыю Беларусі. Вось 2 дроны заляцелі ў Літву праз тэрыторыю Беларусі. Год таму 1 дрон заляцеў у Латвію, таму мяркую, што не толькі Беларусь, а і суседнія краіны вось адчуюць вось гэты подых вайны ва Ўкраіне. Іншая справа, пытанне, якое ўзнікае, чаму так апынулася, што гэты дрон упаў на Мінск, на сталіцу, 2-мільённы горад, густа заселены,
як так магло здарыцца, таму што ну як бы ёсць некія элементарныя рэчы. Нават самалёт над горадам збіваць не варта, калі ён не нясе некай непасрэднай пагрозы, варожы самалёт. Ну і дрон таксама. І таму як так здарылася, што так хітра збілі, ці не збілі, ці перанакіравалі. Ну, ці ўвогуле гэта выпадкова здарылася, але ўвогуле, калі дрон падае, прычым дрон начынены выбухоўкай, падае на 2-мільённы горад, ну, гэта скандал. Гэта пытанне пра прафесійную непрыгоднасць людзей, якія адказваюць за бяспеку краіны. Ці безадказнасць. Вось, і таму на гэтае пытанне мусіць беларусы хацелі падтрымаць адказ Александра Лукашэнкі, калі ён узяўся за тое, каб гарантаваць мірнае неба. Вось таму тут шмат пытанняў узнікае менавіта пра кіраўніцтва беларускай абароны. Ну, сапраўды шмат пытанняў узнікае, і тут я так разумею, пад пытаннем асноўны тэзіс, з якім колькі гадоў насіліся і прапагандысты лукашэнкаўскія, і сам ён, і яго набліжаныя. Гэта мірнае беларускае неба, якое захоўваецца мірным дзякуючы выключна Лукашэнку. Ужо неякі забыліся, як праз гэта мірнае неба ляцелі расійскія ракеты ў 22-м годзе і на тэрыторыі Украіны, але і сёння нават, ну калі там пакінуць пакуль 22-гі год, сённяшні дзень, ўсё как бы мірнага неба амаль не засталося ў Беларусі. Так, гэта сапраўды праблема для прапагандысцкага апарату, хаця і Азарунак іх спрабуе даказваць, ну што ж вы хочаце, побач вайна ідзе, таму заляталі і будуць залятаць, маўляў, такі сэнс, да. Ну, магчыма, што і так, но але тады не трэба казаць пра гаранта бяспекі, не трэба казаць пра гаранта мірнага неба. Вось, і хто як бы уступіў у гэты саюз з агрэсіўнай Расіяй, хто падтрымлівае гэтую вайну, у тым ліку з дапамогай ваенна-прамысловага комплексу, ну так і цяпер атрымоўваюць беларусы вось гэту, значыць, пабочны эфект гэтай палітыкі вонкавай, палітыкі падтрымкі агрэсара. Таму казаць, што тут як бы нічога зрабіць не можам, гэта, так сказаць, ход нейкіх стыхійных абставінаў, ну, гэта неправільна па меншай меры. Мы да прапаганды і от яе таго ж самага Азаронка, які закідывае тэзіс, неважна, чый гэта дрон і адкуль ён прыляцеў, важна, што з думкай змірыцца, што мы прыфрантавая дзяржава, мы да гэтага яшчэ вернемся. Але давайте пакуль усё ж таки да самога дрона. Ці важна, адкуль ён прыляцеў, таму што калі дакладней чый гэта дрон, адкуль прыляцеў, таксама тут цікавая інфармацыя з'явілася. Чый гэта дрон? Таму што тыя фота, якія выклалі следчы камітэт адразу, і там налепкі, вот яны іх далі буйным планам, як доказ таго, што гэта дрон украінскі, там былі налепкі на украінскай мове адмысловыя і гэтак далей. Але ўчора вечарам я глядзеў стрым Ігора Тышкевіча, вашага калегі, палітычнага аналітыка, які казаў пра тое, што сапраўды такі дрон і такія налепкі на такім дроне былі, але год таму, калі яго толькі пачалі вырабляць і на выставачных экземплярах гэтага дрона, потым іх не ставілі, таму што з-за розных прычынаў. І таму неяк пад сумнеў трапляе, што гэта сапраўды вось гэты украінскі дрон, больш даводзіцца, што гэтыя налепкі адмыслова наляпілі. Але вам бачыцца, як гэтая сітуацыя? Гэта проста прыдумаў СК вот ворага па прынцыпу расейцаў, дзе што б не здарылася, значыць там украінскі след.
Ну, гэта стандартная рэакцыя беларускіх уладаў, беларускай прапаганды, беларускіх сілавых структураў, ва ўсім бачыць ворага ў выглядзе Украіны, у выглядзе захаду. Вось, таму нічога дзіўнага тут няма. Калі гэтыя дроны пачалі залятаць на тэрыторыю Беларусі год таму, улады спачатку вельмі хавалі той факт, што гэта расійскія ракеты. Вось, і былі таксама спробы паказаць пальцам на Украіну, і нават Лукашенко пасля таго, як там з'явіліся нейкія гэтыя дроны, даў каманду падвесці нейкія вайсковыя падраздзяленні да украінскай мяжы. Ну, але потым Лукашенко быў вымушаны прызнаць, што гэта дроны расійскія, і яны перанакіроўваюцца сістэмай радыёэлектроннай барацьбы Украіны, як бы, і таму выпадкова залятаюць сюды. І таму цяпер ніхто асабліва не здзіўляецца, што менавіта на Украіну улады імкнуцца паказаць пальцам. Ну, але сапраўды тут ужо спецыялісты паказваюць, што тут шмат белых нітак бачна і не зусім дакладна, там не украінская мова не такая, не зусім такая, і на такія дроны не прылепліваюць таких налепак. Вось, ну, хіба што сапраўды, як там смяяліся, не хватало там яшчэ візіткі, не ведаю каго, Буданова ці яшчэ каго, каб уж дакладна паказаць, што... Ай, ну традыцыю чаго ламаць, Яраша, чаго ўжо там? Ну так, Яраш. Это правда. Таму я вельмі скептычна стаўлюся да гэтых высноваў, які спрабуе давесці следчы камітэт. Ну і вось пра таго, адкуль ляцеў гэты дрон. Вось раніцай з'явілася інфармацыя, нашы калегі з нашай Нівы, спасылаючыся на жыхароў Беларусі, сцвярджаюць, ну, прынамсі жыхары Беларусі сцвярджаюць, што чулі і, можа быць, бачылі дзесьці у там з 0 гадзін да гадзіны ночы гук гэтага, ну, хутчэй за ўсё, гэтага БПЛА над Барысавам. І такім чынам ён ляцеў дзесьці вось праз Магілёўскую вобласць, Барысаў і Мінск. Я адмыслова адкрыў мапу, каму вот цікава, тут таксама можаце паглядзець. Гэта атрымліваецца кірунак, што ён ляцеў здесьці з паўночнага ўсходу і на Мінск. І таму вельмі дзіўная атрымліваецца сітуацыя, адкуль ён паляцеў. Ну, калі далей працягнуць гэтую рысу, то можна там дайсці да умоўнага Смаленска, але з Барысава і таксама можна было запусціць. Вот гэтыя новыя факты нешта дадаюць у саму сітуацыю? Ну, бачыце, мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі добрасумленнае расследаванне ўсёй гэтай гісторыі немагчыма, бо улады, нават калі яны і будуць ведаць, адкуль ён прыляцеў, то будуць хаваць невыгодную для іх інфармацыю. Таму мяркую, што полной информации мы так и не даведаемся. Але я тут хочу звярнуць увагу, что паколькі вот гэтыя дроны ўвесь час перанакіроўваюцца, то яны збіваюцца з праграмы, і яны в прынцыпе могуць ляцець туды-сюды і мяняць маршрут. Вось этот апошні дрон, які з'явіўся над Літвой, з ім вельмі шмат незразумелага, ці то ён быў, ці то яго не было, ці то ён толькі ў паветры быў і зноў вярнуўся на тэрыторыю Беларусі. Таму з дронамі, якія вось збіваюцца з праграмы, такія рэчы здараюцца. Я давайте вернуся да узгаданага вами Азаронка з яго заявай, неважна чыей краіне, каму належаў гэты дрон, мы прафрантавая дзяржава, ідзе вайна і гэтак далей. Ці не падаецца вам, што гэта, ну, не проста ж так он менавіта такую абраў пазіцыю падачы гэтай інфармацыі, не стаў абвінавачваць следам за следчым камітэтам Украіны, а следчы камітэт таксама не
з бухты-барахты сам сабе прыдумаў гэта, відаць, атрымаў прынамсі згоду на прасоўванне такой версіі зверху. Але калі вярнуцца да прапаганды, ці не падаецца вам, што гэта такая спроба падрыхтаваць грамадзянскую думку да магчымых баявых дзеянняў альбо на тэрыторыі Беларусі, альбо з тэрыторыі Беларусі? Я б не стаў тут так уж шмат шукаць канспіралогіі. Просто мы ведаем, что у Беларусі у момант некай такой крытычнай, стрэсавай, нечаканай сітуацыі дзяржаўныя мэды, дзяржаўная прапаганда трапляюць у пэўны ступар і ці то чакаюць указанняў зверху, ці то дзейнічаюць па стандартнай схеме, якая працавала даўно. Мне цяжка сказаць, ці сапраўды была атрымана некая інструкцыя з самага верху, як трэба трактаваць. Магчыма, той же следчы камітэт дзейнічаў просто па інерцыі. Ага, дрон прилетел, кто у нас ворог? А вот Украина, давайте мы пришпилим это до Украины и все. Я думаю, что ситуация трохи нечаканая для ўладу. І таму яны на хаду тут пачынаюць выстройваць некія версіі, і той же Азаронак, я думаю, хутчэй за ўсё сваю ўласную версію агучыў, не чакаючы, таму што час прайшло вельмі мала, не чакаючы нейкіх указівак самага верху. Што тычыцца падрыхтоўкі да вайны, пакуль я б не рабіў такой высновы, бо вайна — гэта вельмі такая страшная рэч для ўсіх, для грамадства, для ўлады, для самога Лукашэнкі. І таму пужаць так, пужаць можна, і з вялікім задавальненнем улады гэта робіць, але вось да сапраўднай вайны мне пакуль цяжка ўявіць, і я пакуль не бачу нейкіх чыннікаў, якія б сведчылі пра набліжэнне гэтай вайны ў Беларусі, для Беларусі, з удзелам Беларусі. Вот некаторыя эксперты, той же самы ізраільскі военны эксперт Ауслендер убачыў у словах Патрушева про тое, что мы тут Калининград, калі на яго нехта нападзе, будзем бараніць да апошняга з прымяненнем усіх магчымых сіл і сродкаў ажно да ядернай зброі, ўсё ў межах военной дактрыны. Так вось Ауслендер у гэтых словах убачыў, ён напісаў коротко: значит, Сувалскі коридор. То есть вы, я так разумею, не згаджаецеся з думкай вашага калегі, і Сувалскі коридор, про які шмат мы ўжо чулі розных развагаў, гэта нешта пакуль што мала рэальнае. Пачнем з таго, хто такі цяпер Патрушев. Гэта адстаўнік, якога знялі з важнай адказнай пасады сакратара Рады бяспекі, і ён цяпер дорадца, помощник президента России. Старшыня военной морской коллегии. Ага, да. Бачыце, это такі залаты парашют для пенсионера. Вось. Яшчэ есть такі персонаж, як Дмитрий Медведев, які ўвогуле там, так сказать, пужае кожны дзень захад ядерной зброі і так далей. Таму я б да ўсіх гэтых заяваў ставіўся так спокойно и скептычна. А то, что российские официальные особы пужаюць, сам Путин пужае, и падымае ставки увесь час, імкнецца запужаць, зноў жа ўсім вядома. Таму трэба рэагаваць на дзеянні, а не на слово. І вот я б звярнуў увагу вось на што. Калі Путин апошні раз быў у Менску, а гэта было, здаецца, канец чэрвеня, калі тут быў саміт Еўразійскага эканамічнага саюзу, дык вось нечакана у Палацы Незалежнасці Владимир Путин правёў непланаваную прэсавую канферэнцыю, в асноўным з расійскімі журналістамі.
прычым без удзелу Лукашэнкі, як бы это была вельмі дзіўная з'ява, і прычым Пучин вельмі жорстка крытыкаваў Захад, прычым аказаў некімі такімі жорсткімі словамі, што ўвогуле для яго рыторыкі не характэрна. Вось. І гэта не першы раз, калі Пучин выкарыстоўвае тэрыторыю Беларусі, каб памахаць кулаком на адрас Захаду. Вось з Масквы такія рэчы ён не дазваляе сабе, а вось з Мінска лічыць, што гэта магчыма. То бок, Масква бачыць Беларусь як чыннік, з дапамогай якога можна пужаць Захад. Наколькі ад слова перайсці да справы, пакуль я не бачу нейкіх перадумоваў, таму што значыць прарваць Сувалскі калідор. Это ж трэба рыхтавацца, трэба войскі сюды завозіць і так далей. І ўвогуле у момант, калі Расія спрабуе неяк дабіцца пералому на украінскім фронце, пачынаць яшчэ адну вайну, яшчэ адзін фронт адкрываць, тут гэта не вельмі рацыянальна, не вельмі разумна, і проста ў Расіі няма на гэта сілаў. Таму я пакуль да ўсіх гэтых заяваў ставіўся даволі скептычна. А як наконт заяваў у тым ліку міністраў абароны розных краінаў, ці, скажем, генералаў НАТО, па прыкладзе Алекса Грынкевіча, які папярэдзіў пра 2 гады, якія ёсць у Еўропы, каб падрыхтавацца да сутычкі з Расіяй, а магчыма пры падтрымцы Китая? Так, слухайце, генералы – гэта людзі, якім па штату паложана казаць пра вайну. Тым больш сёння ў Еўропе на Захадзе прыняты вялікія ваенныя праграмы, і гэтыя праграмы павінны мець падтрымку грамадскасці. Таму пэўны элемент на нагнятанне напружанасці я тут таксама бачу, і гэта элемент уздзеяння на настроі грамадства. Далей, ведаеце, 2 гады ў сённяшні дынамічны век гэта вельмі шмат, каб можна было цяпер неяк рэальна планаваць, што будзе праз 2 гады. Шмат усё залежыць, чым закончыцца і ці закончыцца праз 2 гады вайна ў Украіне. Пакуль мы не ведаем яе вынікаў, мы не ведаем дакладных умоваў, на якіх яна можа спыніцца, то казаць пра тое, ці нападзе Расія праз 2 гады на Еўропу, ці не нападзе, я думаю, што зарана. Тое, што Еўропа павінна рыхтавацца да гэтага, это іншае пытанне. І глядзячы па ўсім, сапраўды Еўропа рыхтуецца. Па всякім разе планы вялікія. Іншая рэч, наколькі яны будуць рэалізаваны, это іншае пытанне. Вось, таму зноў жа прагназаваць на 2 гады наперад я паасцярогся. Я вярнуся да беспілотніка, ці нават беспілотнікаў. Вам не падаецца, што у апошнія дні неяк канцэнтравана розных навінаў так ці інакш неяк перапляліся, пачынаючы там беспілотнік, які паляцеў у Літву з тэрыторыі Беларусі, беспілотнік, які прыляцеў у Беларусі, і то у бок Драздоў лецеў, то ад Драздоў уцікаў, пакуль там па маршруце не разабраліся. І тут візіт Лукашэнкі да Пуціна, абвінавачванне Украіны ва ўсёй гэтай сітуацыі з дронам, злоўлены Украінай мясцовы жыхар, які там працаваў на КДБ і збіраў ваенную інфармацыю. Неяк усё надта шчыльна пераплялося. Гэта проста свет такі вельмі стаў напружаны і шмат падзеяў адбываецца. Ці, как говорится, не ўсё так адназначна. Бачыце, вы тут назвалі вельмі шмат фактаў, якіх звязаць адно з другім. Конечно, пры вялікім жаданні можна, каб нагнятаць некую канспіралагічную гісторыю, але я пасцярогся. Найперш тут важна вось тое, пра што мы пачалі казаць у пачатку. Калі дронаў становіцца вельмі шмат,
калі іх запускаецца вельмі шмат, то рано ці позна гэтыя дроны з'явяцца ў некім нечаканым месцы, нечаканы час з усімі негатыўнымі наступствамі і, скажем, для ўнутры Беларусі і для адносін Беларусі з суседзямі. А что тычыцца визиту Лукашенко до Путина, ну так давно ж уже не был. Прошло пэўны час, звычайны стандарт, ну раз на 2 месяцы Лукашенко лётае. А тут уже и больше часу прошло, калі там лічыць 9 траўня, дзень перамоги, то там, власна кажучы, перамоваў не было реальных. Можно так сказать, что и калі Путин был у Мінску, таксама перамоваў двухбаковых не было. Таму тут уже такі вельмі, ведаеце, лаг даволі працяглы, што тычыцца менавіта беларуска-расійскіх адносін. Таму нічога тут дзіўнага ў тым, што Лукашенко збіраецца у Москву, я не бачу якраз. Ну а все астатнія факты, яны як бы такія факты, якія вытекаюць з бягучых працэсаў. Тое, што там у Украіне супрацоўніка КГБ нашли, ну было б дзіўна, каб не нашли. Там вайна ідзе, супрацьстаянне ідзе. Таму нічога тут незвычайнага, нестандартнага я не бачу. Ну, можа быць, але вот наведаеце, так хочацца ж прыгожа скласці такі кубік Рубіка, каб потым раз там оп, нейкую версію. Але ўсё ж таки гэты візіт, на які вы вот звярнулі ўвагу, што ну даўно не быў, а традыцыя там, ведаеце, як у сябровак, там у кумушак там збірацца апошняя пятніца кожнага месяца, мы там збіраемся, ужо 30 гадоў збіраемся, традыцыя. Гэта традыцыя, ці ўсё ж таки сапраўды ёсць такія важныя актуальныя пытанні, якія варта. Тут уборачная ідзе, яшчэ не з усімі каровамі абасранымі разабраліся, і гэтак далей. Бульба невядома, ці будзе які ўражай, а тут раз сабраўся. Што там за важныя такія пытанні? Ёсць яны сапраўды? Пытанні заўсёды ёсць. Тут і эканамічныя. Вось стала вядома, што Беларусь просіць у Расіі чарговыя крэдыты. Прычым крэдыты як на інвестыцыйныя праграмы, так і проста дапамагчы беларускаму бюджэту. Да, так уже не саромеюцца, раней так вот саромеліся, неяк хавалі. Калі казалі дайце грошы, то неяк тлумачылі гэта, а цяпер просто кажуць, ну, бюджет у нас дефіцытны, так у Расіі яшчэ больш дефіцыт, дарэчы, калі ўжо да гэтага. Ну і мне падаецца, тут больш цікава, як развіваецца канфлікт Расіі з Злучанымі Штатамі. Вот это пагрозы, якія ўвесь час вылучае Трамп на адрес Путіна. Што гэта выльецца і на што тут гатова пайці Москва. Я думаю, што для Лукашэнкі гэтыя рэчы цікавыя. Цікавыя, асабліва на тле таго, што сам Мінск пачаў некія такія кулуарныя перамовы з Вашынгтонам. Вось, таму даведацца, што называецца з першых рук, з першых крыніц, якая пазіцыя Расіі по гэтаму пытанню, для Лукашэнкі вельмі важна. Я так разумею, што Путін не захацеў по тэлефону як бы расказваць. Вось. Ну і тут да таго, я думаю, ужо для Путіна і для Лукашэнкі сумесныя сустрэчы, сумесныя перамовы, гэта такі акт псіхатэрапіі для абоіх. Я думаю, што ён вельмі важны, бо ну а з кім яшчэ можна пагаварыць, як бы абмеркаваць міжнародную сітуацыю. Не ведаю, у Путіна такіх, здаецца, людзей, з якіх можна было б шчыра абмеркаваць сітуацыю, скажем так. З кіраўнікоў дзяржаў, ну, няма, я ўж про Лукашэнку не кажу, для яго ўвогуле. Знешняя палітыка Беларусі в значнай ступені звялася да адносін з Расіяй. Таму тут якраз візіт вельмі лагічны і вельмі заканамерны, і ён па графіку, па звычайнаму графіку, і таму я тут ніякіх нечаканасцей не бачу.
Ну калі ўжо ўзгадалі, давайте до гэтай тэмы і звернемся. Адносіны з Вашынгтонам. Ну і найперш давайте пачнем з России, Москвы. Трамп учора выставіў новы тэрмін, ужо не 50 дзён, а 10, і ад учорашняга дня гэтыя 10 дзён пайшлі. Выпадаюць яны, дарэчы, заканчэнне гэтага 10-дзённага ультыматума на 8 жніўня. Здаецца, гэта дзень, калі Ніксон, прэзідэнт Ніксон адмовіўся, там сышоў са сваёй пасады, але ці чакаць, зразумела, што чаго чакаць у гэтай сітуацыі, ад развіцця такой сітуацыі. Зразумела, што Трамп яшчэ можа змяніць сваё меркаванне, але вот калі да гэтага дойдзе канчаткова да такіх увядзення санкцый, пра якімі ён пагражае, што далей, як это адаб'ецца на России, якая мусіць быць пазіцыя Беларусі ў гэтай сітуацыі? Я не чакаю нейкіх жорсткіх радыкальных захадаў з боку Злучаных Штатаў. Па шмат якіх прычынах, бачыце, Трамп настойвае на тым, каб тыя санкцыі, якія там былі запланаваны у законапраекце, які абмяркоўваецца ў Кангрэсе, каб там не было нейкіх жорсткіх лічбаў і каб сам Трамп мог выставіць нейкія прэтэнзіі тым краінам, якія купляюць расійскую нафту. То бок гэта такая, что называется, соломка, каб подселить и каб не загонять самого себе в некие жорсткие рамки. Тому я б не чакаў неких таких сур'ёзных радыкальных захадаў з боку адміністрацыі Трампа адносна Москвы, адносна Путина. Я думаю, что будзе працягвацца тая лінія, якую Трамп праводзіць з пачатку сваёй новай кадэнцыі, калі спрабаваць ціснуць на Москву, спрабаваць пужаць, спрабаваць угаворваць, і на некія сур'ёзную канфронтацыю наўрад ці Трамп пойдзе. Я думаю, што ў Маскве ўжо гэта зразумелі і таму не надта пужаюцца тым захадам, якія значыць, анансуе Вашингтон. Что тычыцца Лукашэнкі, тут так, ёсць пэўная непрыемная сітуацыя, як працягваць дыялог ці перамовы, як гэта назваць з Вашингтонам, на тле таго, што адносіны Вашингтона з Масквою пагаршаюцца. Тут як бы Мінск можа ісці на супрацьходзе. Вось, і гэта праблема. І я думаю, што гэтая тэма будзе адной з тэмаў перамоваў у России падчас візіту. То бок Лукашенко будзе спрабаваць патлумачыць Путіну, што нічога страшнага, што гаворка можа ісці толькі пра абмен вызваляння палітзняволеных на некае змякчэнне санкцый, што гэта нават выгадна России, бо любое змягчэнне санкцый азначае, што Беларусь можа дапамагчы России абыходзіць гэтыя санкцыі. Вось. Зноў жа, пакуль некай сур'ёзнай інфармацыі пра працяг гэтых перамоваў, пра працяг дыялогу паміж Вашингтонам і Мінскам пакуль не маем. Наколькі сур'ёзна там у Дзярждэпартаменце ставяцца да перамоваў з Мінскам, наколькі яны важныя, ці не завяршыцца тут усё тым, што Келах пабываў, паглядзеў, нейкі тэст зрабіў, што можа Лукашенко, што не можа, на што ён гатовы, наколькі ён залежны ад Масквы, наколькі ягоны ўплыў на Пуціна, наколькі ягоны ўплыў на ситуацию в Украине. Вось, это был просто як бы разведка. Вось, якія высновы зрабілі амерыканскія дыпламаты з гэтага, пакуль не зразумела.
Але калі вы кажаце, што найхутчэй таких жорсткіх сапраўды нейкіх санкцый, дзеянняў, рашэнняў Вашынгтона адносна Москвы, там России не чакаць, не варта чакаць, то ў гэтай сітуацыі а чого тады хвалявацца Лукашенку? Калі б улупілі там нейкая там жорстка по России Вашингтон, а ў гэты час Лукашенко с ЗША мілуецца, ну то как бы Путин мог не зразумець. А калі не будзе жорсткага нічога, ну хай сабе там нешта там, что там ён там можа там памілуецца троху з Вашынгтонам, что ён яму это дасць. Можа вот у чым можа быць сапраўды тут такая цёрка по амерыканскому треку паміж Москвой і Мінскам? Праблема ж якраз у невызначанасці. Ніхто ж не ведае насамрэч, што можа зрабіць Трамп. Ці то пужае, ці то сапраўды ён можа пайсці на нейкія жорсткія меры. Вось гэта сітуацыя невызначанасці, яна якраз і выклікае хваляванне. Калі б было зразумела, калі б была ясная пазіцыя, як это было пры прэзідэнце Байдене, ну як бы то з ёй можна зыходзіць, з дапамогай яе можна будаваць нейкую стратэгію, тактыку і так далей. А пры Трампе, прабачце, нічога не зразумела, нічога не ясна, хаця зноў жа з яго, так сказаць, паваротаў, ну больш-менш вывалёўваецца тая лінія, якую можна як бы злавіць, можна зразумець, можна спрагназаваць. Вось. Но тым не менш элемент невызначанасці тут значна большы, чым пры папярэдняй амерыканскай адміністрацыі. І вось гэта пужае, гэта хвалюе і гэта патрабуе некага абмеркавання. Дарэчы, вось калі ўсё ж таки ну пайшла нейкая размова са Злучанымі Штатамі, а от часовы павераны ў справах Беларусі у ЗША ввогуле пахваліўся, што там знойдзеныя кантакты і размовы, дыялог ідзе і з палітыкамі, і з грамадзянскай супольнасцю, з кім толькі не ідзе, карацей кажучы, все нормально. Ну праўда, справа пакуль не ідзе пра размова пра вяртанне паслоў, але ўсё адно ўсё там как бы добра рушыцца. І на гэтым фоне я гляжу, неяк вот ўсё ж таки больш радыкальнымі дзеяннямі становяцца з боку нелегальных мігрантаў, якія спрабуюць з тэрыторыі Беларусі прорвацца альбо у Польшчу, альбо ў Літву, Латвію. Палки з сцівікамі, падкопы, ламанне агароджы, напады на страж гранічную і гэтак далей. То есть вот, ну как бы логікі нема, здаецца, ну ты пайшоў, узяў трек на спробу палепшыць адносіны з Захадам, с Амерыкай пайшлі, ну трэба спрабаваць і далучыць да гэтага треку Европу. А тут вот как бы наадварот нагнетанне сітуацыі. Ці гэта праз нагнетанне сітуацыі яны спрабуюць так схіліць Еўрасаюз, які стаіць на жорсткіх пазіцыях да перамоваў. Ці як вам это бачыцца? Ну, бачыце, беларускія ўлады тут як бы адначасова прапануюць два трекі. С аднаго боку, ну вось прапановы пра перамовы, вось вызваленне палітвязняў порцыямі цягам усяго году. Гэта такі сігнал, што мы гатовы да нейкіх размоў. А з іншага боку, сапраўды, вось супрацьлеглы трэк. Гэта і гэтыя атакі мігрантамі, гэта і разбудоўванне інфраструктуры дзеля захавання расійскай ядзернай зброі перад Смалевічамі. Гэта абяцанне до конца года размясціць у Беларусі ракетны комплекс «Арэшнік», ну і рыторыка ваяўнічая і самога Лукашэнкі, і афіцыйных асобаў беларускіх. Ну так, вось гэтыя два трекі супрацьлеглыя адзін другому, яны нейтралізуюць адзін другога. І гэта вот ёсць рэальная замежная палітыка Беларусі на заходнім кірунку. Яна вось такая, і яна ўжо працягнецца вось, ну, па крайняй меры з 2020 года. І на яе ўплываюць вельмі шмат
чыннікаў. Это, конечно, і пазіцыя России, гэта і вайна ў Украіне, гэта неабходнасць вялікай падтрымцы з боку России, ну і адначасова жаданне неяк праціснуць размову з Захадам на сваіх умовах. Ну так, ось такія супрацьлеглыя тренды, яны адначасова ідуць, пакуль без вялікага поспеху. Ну, прыйшла сёння навіна, што праваабаронцы прызналі палітзняволенымі яшчэ 8 чалавек. І то есть атрымліваецца так, што з аднаго боку перамовы ідуць, але яны распаўсюджваюцца толькі на два моманты. Мы вызваляем палітвязняў, альбо там пакуль што яшчэ там у абмен на там рукапацісканне ці пацалункі з перспектывай аблягчэння нейкіх санкцый, але і ўсё. Размоваў пра там, каб сцішыць рэпрэсіі, каб зменшыць напругу ў грамадстве, каб нейкая троху адлігу распачаць палітычнай Украіне, размовы нават не ідзе. Так, не ідзе. Гэта новая рэальнасць. Менск кажа Захаду, що тая лібералізацыя, якая могла быць там у 2010-х годах, закончылася. Цяпер у нас новая рэальнасць. Цяпер рэальнасць з рэпрэсіямі, з пастаянным існаваннем палітзняволеных. Прымайце нас такімі. Полюбіце нас чорненькімі. Вось гэта новая лінія беларускай дыпламатыі адносна Захаду. Это так, і я мяркую, што пока Лукашенко пры ўладзе, рэпрэсіі ў Беларусі не зменшацца. Ну і на завяршэнне я хацеў бы вярнуцца да беспілотніка, які ў Літву заляцеў. Усё ж такі, нават тут не беларускі бок, там усё астатняе, але дзеянне мясцовых і вайскоўцаў і там, ну, увогуле, как бы НАТО, войскаў НАТО, якое размешчаны на тэрыторыі Літвы. Якая рэакцыя, якія ацэнкі, увогуле, пра што гавораць зараз, як ацэньваюць всю эту сітуацыю? Таму што я чытаю, з аднаго боку пошукі гэтага беспілотніка працягваюцца, дзе ён што незразумела, з другого боку вось выступае вайсковец высокапасадовы літоўскі і кажа, што а можа яго і не было ўвогуле, а паказвалі кадры знятыя з Украіны. То есть вот як увогуле, што там адбываецца? Ну, гісторыя з гэтым апошнім другім беспілотнікам, таму што быў раней дакладны беспілотнік, які ўпаў на тэрыторыю Літвы, а з гэтым другім пакуль не зразумела. Ну і тут, бачыце, мы сутыкаемся з тэмай дэмакратыі і галоснасці. Грамадскасць патрабуе ад сілавых структураў нешта тлумачыць, а тлумачыць асабліва няма чаго, бо не зразумела, і таму яны вымушаны як бы спрабаваць нешта казаць. Ну і адсюль такая пэўная рознагалосіца ідзе, асабліва ў сітуацыі, калі до конца сітуацыя не ясна. Як бы вось у закрытых рэжымах типа беларускі, у прынцыпе, улады могуць маўчаць доўга, што яны і рабілі падчас, калі год назад на тэрыторыі Беларусі пачалі залятаць беспілотнікі, доўгі час улады маўчалі, і ніхто іх не мог прымусіць нешта казаць, нешта каментаваць. А ў Літве так нельга. У Літве сілавыя структуры пад кантролем грамадскасці, ад іх патрабуюць справаздачы. Ну, вось яны спрабуюць неяк тут круціцца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Дзякуй вялікі, спадар Валер. Ну і я яшчэ раз нагадываю пра тэлеграм-канал Валерыя Карбалевича. Заходзьце, чытайце, подписывайтеся, каб быць пастаянна ў курсе яго аналізу. Калі раптам не знайшлі, хаця спасылачка ёсць у нас, то можна зайсці на Радыё Свабода. Там яго таксама ёсць пастаянна аналіз, друкуецца. Дзякуй вялікі, спадар Валеры. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.